Христу. На початок переласка номер 341.
i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Гэтае хрысціянскае прывітанне Пан з вамі, асабліва ў святы дзень, у дзень змёртвых паўстання, усведамляе нам, што воскреслы Христос сапраўды з намі. Ён у супольнасці, которую сабраў Дух Святы. Ён у гэтым касцёле, ён таксама у сакраменце Эўхарыстыі. Прыходзім да Бога, каб ён нас накарміў. Калі хто будзе спажываць маё цела і піць маю кроў, будзе мець жыццё вечнае. Гэтыя словы мы сёння пачуем і хочам адказаць на гэтыя словы. Не толькі роздумам сваім, але перш за ўсё ахвотным удзелам у гэтым найсвяцейшым сакраменце. Хочам мець не толькі добрае зямное фізычнае жыццё, але таксама поўнае Бога багатае духоўнае жыццё, якое не канчаецца, якое вядзе нас да вечнага шчасця. У гэтай Эўхарыстыі молімся за нашу парафію, просячы, каб добры Бог умацоўваў нас у веры, надзеі і любові. Перапросім Пана Бога за нашыя грахі, каб мы маглі з чыстымі сэрцамі прыняць удзел у гэтым найсвяцейшым сакраменце. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Христос,
даровал для tych, кто Тебе любит, великое духовное богатие. Наполни наше сердце горячей любовью до Тебе, как мы во всеми боль за все Тебе любили и отрымали обещанную спадщину, якая большая за наши жадания. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Czytanie kniги Przypowieścią Salomona. Mudrość zbudowała dom swój i wyczesała 7 kolonów jego. Zabiła to, co było na zarez, zmieszała wino swoje i stół podrychtowała. Wysłała służanek swoich i klicza z wierszyń uzwyższał gорода. Kto prosty, niechaj przyjdzie сюди. Неразумна воина сказала: «Ходите, ешьте хлеб мой, пейте вино, якое я смешала. Откиньте глупство и будете жить. Ходите шляхом розуму». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Придите, сыны, послухайте меня.
Послання святого апостола Павла до Ефесців. Глядіть докладно, брати, як поступаєте, не як нерозумні, а як мудрі. Використовуйте час, бо дні лихі. Не будьте ж нерозважними, але познавайте, що єсть воля Пана. І не упивайтеся вином, от якого буває розпуста, але наповняйтеся духом, наставляючи самих себе псальмами і гімнами, і співами духовними, співаючи і висловляючи Пана у серцях ваших. Дякуйте за все Богу і Отцу, у ім'я Пана нашого, Єсуса Христа. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia Pawodle Jana. U той czas Jezus skazał narodu: Ja chleb żywy, jaki zeszł z nieba. Kali kto będzie jeść i chleb гэты, będzie żyć wieczna. A chleb, jaki ja dam, гэта ciało moje dla życia światu. Judei sprawczali się pomiędzy sobą, każuczy, jak on może dać nam jeść swoje ciało. Jezus skazał im: Zaprawdy, zaprawdy każu wam, kali nie będziecie jeść ciała Syna Człowieczego i pić krwi Jegonej, nie będziecie mieć u sobie życia. Kto jeść moje ciało i pije moją krew, мае жыццё вечнае. І я ў вас прашу яго ў апошні дзень. Бо цела маё праўдзівы спажытак, а кроў мая праўдзівы напой. Хто есць маё цела і п'е маю кроў, ува мне ёсць, а я ў ім. Як паслаў мяне жывы Айцец, а я жыву Айцом, так і той, хто есць мяне, будзе жыць мною. Гэта той хлеб, які сышоў з неба, а не той, які ели айцы ваши і памерлі. Хто есць хлеб гэты, будзе жыць навекі. Гэта сказаў ён у сінагозе, калі навучаў у Кафарнауме. Гэта слова Пана. Сапраўды кажу вам, калі не будзеце есці цела Сына Чалавечага і піць крыві Ягонай, не будзеце мець у сабе жыцця. Слово, якое сёння чуем у Евангелі на завяршэнне гэтай эўхарыстычнай мовы Хрыста з 6 раздзелу Евангелія Святога Яна, яны паказваюць нам тую праўду, у якой мы прынимаем удзел. Слухаючы гэтыя словы без веры, без адпаведнага прыгатавання, сапраўды добра разумеем, што выклікаюць яны натуральную рэакцыю некай жудасці. Есць цела Сына Чалавечага і піць ягоную кроў. На пачатку хрысціянства, калі таксама тыя, хто належаў да супольнасці, прынималі удзел у эўхарыстыі, іншыя людзі, хто не прымаў хрусту, альбо хто не быў блізка супольнасці, не маглі прыняць удзелу. Як ён казаў, ідзіце, цяпер пачынаецца імша, і тыя, хто не пахрышчаны,
і ўсе астатнія павінны былі выйсці. Імша была толькі для тых, хто прайшоў гэтую таямніцу, атрымаў ласку веры. Напэўна, людзі, которые стаялі, скажем так, за парогам гэтай супольнасці, чулі гэтыя словы і неаднойчы меркавалі, што яны там робяць. Ядуць цела Сына Чалавечага і п'юць ягоную кроў. Нема чаго дзівіцца, што без веры, гэта, як мы называем, канабалізм. Што яны там такое робяць? Нейкія жудасці. Адсюль былі абвінавачваныя хрысціяне, што сапраўды займаюцца менавіта такімі справамі. Иисус Христос вельмі даслоўна адказвае на пытанне, которое задаюць яму юдэі. Як ён можа даць нам есці сваё цела? Иисус паказвае нам гэта менавіта ў часе апошняй вечеры, калі з аднаго боку на пачатку сімвалічна, бяручы хлеб і віно, кажа: «Бярыце і ешце, гэта цела маё, бярыце і піце, гэта кроў мая». Але потым гэты вялікі чацвер ён вельмі моцна злучаны з Вялікай Пятніцай, калі Езус ідзе на крыж і аддае нам сваё цела і пралівае за нас сваю кроў. Канешне, з верай разумеем гэтыя словы. Мы прынимаем цела і кроў Хрыста, которое ён пакінуў нам як памятку у вобразе хлеба і віна. Гэта тыя знакі, сакраментальныя знакі, которые з аднаго боку знешне з'яўляюцца хлебам, віном, але калі прынимаем іх з верай, мы верым у сапраўдную прысутнасць. Бог так хацеў. Вельмі шмат розных пытанняў, которые задаваў і задае розум людскі. Як ён можа даць нам цела сваё і сваю кроў? Як у гэтым хлебе і віне можна убачыць, зразумець, прыняць цела і кроў Хрыста? Слова Божие дае нам падказку. Першае чытанне з прыпавесцяў Саламона паказвае нам, што патрэбна нам менавіта такой прастаты і адкрытасці. Верыць у Божае Слово. Хто просты, няхай прыйдзе сюды і напаўняецца мудрасцю, якой дае Пан Бог. Гэтая мудрасць не ад нас. Ніколі па-людску наш людскі розум не зразумее як. Адкрывае дарогу нам вера, моц веры. Я веру, чаму веру? Таму што Бог так сказаў. Ён сказаў: гэта маё цела, гэта моя кроў, гэта праўдзівы напой. Хто есць маё цела і п'е маю кроў, ува мне ёсць і я ў ім. Сёння хочам глыбей увайсці ў змест слова, мы кажам, прынимаем святую камунію. Камунія — гэта значыць быць адно, злучыцца з. Мы ідзем, каб, прыняўшы цела і кроў Хрыста, быць адно з Бога. Гэта на зямлі найбольшы момант, найглыбейшы, калі можам злучыцца з Езусам Хрыстом. Быць у камуніі з Богам. Хочам, каб ён у нас жыў. Добра разумеем, што гэтае духоўнае жыццё забівае грэх. І таму навука Касцёла, калі ты маеш грэх, не можаш. Якім чынам хочаш прыняць святую камунію? На пачатку ідзі ачысці сваё сэрца ад граху, каб потым напоўніцца гэтым Божым жыццём. Пытанне, якое дае нам сёння Слова Божае: ці хочаш? Ці хочаш, каб у табе жыў Бог? Звярніце ўвагу, кожны сказ — гэта запрашэнне. Бог нас не змушае, ён нас запрашае. Першае чытанне — мудрасць збудавала дом і запрашае. Другое чытанне — святы апостол Павел запрашае нас да гэтага хрысціянскага жыцця. Езус Христос таксама запрашае да гэтай супольнасці. Бог хоча, каб мы прынималі Яго любоў. Сённяшняе слово пытаецца ў нас: ці ты хочаш? Ці заўсёды адказваеш любоўю на Божую любоў? І хочаш, каб сапраўды той хлеб, які сышоў з неба, даў мне жыццё вечнае? Прынимаючы святую камунію тут на зямлі, мы ажыўляем веру у тое, што будзем у камуніі, гэта значыць у абсалютнай блізкасці з Богам пасля смерці. Ці я ў гэта веру? Працяг Евангелія, мы сёння гэта не чуем, можам пачытаць у Слове Божым такі:
Некаторыя людзі, слухаючы гэтыя словы, казалі, цяжкая гэтая мова, хто можа яе слухаць. І шматлікія адышлі ад Езуса Хрыста. Гэта тое, што гаворыць нам Слова Божае. Можа кагосьці з нас таксама хтосьці сказаць, цяжка прыняць гэтыя словы, людскім розумам зразумець. Лёгка, калі маем адкрытасць сэрца, давер. Сёння хочам пачуць падчас святой мшы словы Езуса Хрыста. Менавіта Езуса Хрыста. Бярыце і ешце, гэта маё цела, бярыце і піце, гэта мая кроў. А потым таксама пачуць словы Хрыста, цела Хрыста. Калі святар корміць мяне целам Езуса Хрыста. Ці з верай прыступаю? Ці веру у прысутнасць Хрыста, ці хачу, каб Бог мяне напоўніў сабою? Ці веру таксама, што калі пройдзе маё зямное жыццё, буду ў супольнасці з Богам. Дзеля гэтага ж прыступаю да святой камуніі, каб ажыўляць веру і ўзмацняць сваю надзею. Святы Павел кажа, глядзіце дакладна, браты, як паступаеце. Не як неразумныя, але як мудрыя. Выкарыстоўваеце час, бо дні ліхія. Няхай кожная нагода, каб прыняць святую камунію, будзе для нас вялікай ласкай. Каб мы не чакалі. Потым, пасля, яшчэ паспею, можа, калісьці, каб мы былі заўсёды добра прыгатаваныя і адкрывалі сэрца на Божую любоў і на жыццё вечнае. Амén. Адказваючы на Божае Слово, вызнаем нашу святую веру. Веру у адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачнага и небачнага, и у адзінага Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, святло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, Ён для нас, людей, и для нашего избавления, зышел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и Его благодатству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Амин. Богу, які прагне любові больш, чым ахвяраў, прадставім нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за ўвесь народ Божы, каб з нядзельнай літургіі ён чэрпаў сілы для будавання духовай святыні Касцёла. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за прадстаўнікоў улады, каб яны умелі мудра вырашаць грамадскія праблемы і аддана служылі свайму народу. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за парафіяльныя супольнасці, каб яны былі прыкладам хрысціянскай любові. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за хворых і церпячых, каб яны праз людскую добразычлівасць паўней спазналі Божую міласэрнасць. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за удоў і самотных жанчын, каб у супольнасці Касцёла яны знайшлі дапамогу і падтрымку. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нашу парафію, просячы аб узмацненні веры, надзеі і любові у сэрцах нашых. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб Божае Слова перамяніла нашае жыццё на лепшае.
Ciebie prosím, Выслухай нас, Пане. Добрый Боже, выслухай наши молитвы и учини, как мы, дякуючи Твоей милосердности, могли завсёды тешиться Твоей лаской. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Номер 108. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу вяру принял Бог, Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Прими ласкавый Ойча эти дары, у яких отбывается цудовная пирамина, как мы, ахвяруючи Тебе тое, что от Тебе походить, могли принять Тебе самого у Твоим Сыне, яки живешь и владаришь на веки вечные. Pan z Wami, І з Духом Твоїм u гору serce, узносим їх до Пана. podziękuję Panu Bogu naszemu. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары духа, праз якога Ты уваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся маць вечны удзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш. І няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў апосталаў Духа Святога, праз Христа покорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу.
Bo ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczery wziął kielich i падзяку табе składający благословил i подал swoim uczniom, кажучы: «Бярыце i picie z яго ўсе, bo гэта ёсць келіх крыві маёй, новага i wiecznego запавету, якая за вас i за многіх будзе пролита дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, признаем Твое воскресенье и желаем Твоего Христа в хвале. Panie, uspamiętaючи збавчую муку Twojego Syna, a tak samo Jego cudowne воскресение i унебаўшэсце, i czekaючи Jego другого прыйсця, z падзякаю складаем Табе гэтую живую i святую ахвяру. Узглянь просим на дар Твоего Касцёла i прыми Его як ахвяру, якой Ты пожадał być умилостивлен. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и крывёю Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Niechaj On sam uczynić nas wiecznym darem dla Ciebie, jak my zmogli otrzymać spadczynu z wybrannikami Twoimi. Najpierw z Najświętejszej Pannej, Bogorodzicej Maryjej, ze świętym Józefem jej obrannikiem, ze świętymi apostolami Twoimi, sławnymi muczenikami, ze świętym Janem, świętym Maksymilianem i usimi świętymi, wraz z zastupnictwa jakich my spodziewamy na Twoją niestonную допомогу. Просим Ciebie, Panie, niechaj гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Со слугой Твоим, папам нашим Францішкам, біскупам нашим Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Тобою адкупленым. Будь милостивы да просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стоїть перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсеяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, і усіх, хто у ласці Твоєї одійшов з гэтага світу, милостиво прийми у володарство Твоє, де ми сподіваємося бути, каб разом з ними заўсёды радоваться Твоей хвале, праз Христа, Пана нашого, праз якого одорваєш світ усялякими добротами. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся, да Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Yeah.
nas od усього злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заусёды вольные от греху и захованные от усілякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Аминь, я не вартый, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Я хлеб живы, які зійшов з неба, каже Пан. Хто буде споживати гэты хлеб, жить буде вічно. Номер 342. Прошу
Стяжем сия полные кости, и родная здесь не сломается. Страшнуйте и грозите, який добрый Пан. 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 Молимся. Добрый Боже, Ты праз гэты сакрамент дал нам удел житті Твоего Сына. Покорно Тебе просим, да поможи, как мы верно наследовали Его на земле и могли удельничать у Его небесной славе, яки живе и владарить на веки вечные. Послухайте об'яви кляска. Дорогі парафіяни, шановні гості, щиро дякуємо за супольну молитву, дякуємо всім, хто допомагає при нашій капличці, за прибирання каплиці, так само всім, хто клопотиться про квітки, всім, хто допомагає приносити воду, коли ці квітки допомагають пополивати, за усі оказані прояви такої жичливості, відкритості, за всілякі складені ахвяри. Нехай добрий Бог благословляє вам і наповняє ваше серце потрібними ласками. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла у аўторак 20 жніўня ўспамін святога Бернарда, абата і доктара касцёла. У сераду 21 ўспамін святога Пія X, папы. У чацверг ўспамін Найсвяцейшай Панны Марыі Каралевы. У суботу 24 жніўня свята святога Барталамея апостола. Кожны аўторак у капліцы адбываецца набажэнства праз заступніцтва святога Антонія Падуанскага. Інтэнцыі на складковую святую імшу можна запісаць у сшытку, а ў кожную сераду молімся да святога Юзафа, асабліва дзякуючы за ўсіх нашых ахвярадаўцаў і дабрачынцаў. Ад 26 до 30 жніўня запрашаем дзяцей і моладзь на канікулы з Богам. Гэта своеасаблівая форма, каб распачаць новы катэхетычны год. Фармуляр для запісу дзяцей можна ўзяць у сакрысты, і кошт 70 рублёў. Запісвацца можна да 22 жніўня. У сувязі з рашэннем сястры правінцыяльнай ад 1 верасня ў нашай парафіі адбудуцца персанальныя змены. Сястра Мар'яна і сястра Фаўстына накіроўваюцца на душпастырскае служэнне ў Гродна. Да нас прыходзяць сястра Юзефа і сястра Даніэля. Развітацца з сёстрамі, развітвацца з сёстрамі будзем у наступную нядзелю 25 жніўня а 12 гадзіне. А прывітанне ўжо з новапрызначанымі сёстрамі адбудзецца ў нядзелю 1 верасня. Вельмі сардэчна дзякуем сёстрам за душпастырскае служэнне ў нашай парафіі і даручаем іх апецы Маці Божай. Айцы Мар'яне ладзяць пілігрымку ў Гродна з 24 по 25 жніўня. Гэта аўтобусная пілігрымка. Усіх зацікаўленых запрашаем да сакрысты. Таксама план пілігрымкі і ўсю інфармацыю можна знайсці на дошцы аб'яваў. Гэта ўсе аб'явы усім, хто святкуе на гэтым тыдні свой дзень нараджэння, юбілей, свята сваё. Найлепшыя пажаданні складаем Божага благаслаўлення, адкрытасці на дары Духа Святога, апекі Маці Божай, здароўя, сілы і таксама сапраўднага супакою ў сэрцах вашых і ў вашых сем'ях. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокои Христа. Дякуємо Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною,
супроть спокусов и пасток злого духа, покорно просим, нехай я вознишись Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на злобу душ снують по світі. Amen. Najświętejsze serce Jezusa, Змилуйся над нами, bezzaganne serce Maryi, будь нашим порятунком, Święty Archaniole Michale, молися за нас. Номер 12.